Вітаю, шановне гаспадарства! Вы на канале Астралогія, гісторыя і рок-н-рол, а таксама мае відэа вы можаце паглядзець на TikTok. З вами Наталья Сліж, і сёння мы размаўляем пра беларускую медытацыю. У мяне быў папярэдняе відэо, у якім я расказвала агульныя прынцыпы медытацыі, яе карысць і праблемы, якія яна таксама можа выклікаць. А ў дадзеным выпадку мы сканцэнтруемся менавіта на беларускай сітуацыі. Кожная нацыя мае свае асаблівасці і ў тым ліку ў галіне медытацыі. І таму сёння я вырашыла пра гэта паразмаўляць. Прадстаўлю я сёння 3 рэальныя тэхнікі, якія працуюць і якія можна выкарыстоўваць для розных мэтаў у сваім жыцці. І так пачынаем. Першая тэхніка ткацтва. Можа выклікаць пытанне, чаму, як бы звычайная праца, звычайная прафесія, а тут якраз медытацыя. І да гэтай думкі мяне падштурхнула адна гісторыя. Майстрыха распавядала, якім чынам яна зрабіла гэту посцілку і што ў ёй усё азначае. І яна расказала, што яна ткала сваё жыццё, калі была маладой, як бы яна хацела ўладкаваць яго. Яна хацела мець добрага сужэнца, 2 дзетак, дабрабыт. І ўсе сімвалы, якія яна выткала, якраз менавіта былі пра гэта. І як яна планавала, як яна думала, так і ёё жыццё і атрымалася. І чаму гэта спрацавала? Таму што яна доўгім чынам канцэнтравалася на пэўнай ідэі і яе візуалізавала і зрабіла так, чтобы яна была бачна ў яе працы. Таму ткацтва спрыяе якраз канцэнтрацыі на тэме. Яна займае доўгі час, мае перыядычнасць, што неабходна для прадумывання мэты. І можа быць, гэта методыка выкарыстана і ў іншай сферы, як вышыванка, таксама у мастацтве. І тут уже залежыць ад асобы, якая хоча яе выкарыстаць і з якімі мэтамі. А прыклады цудоўнага ткацтва можна пабачыць у нашых музеях. Яшчэ адна вельмі эфектыўная тэхніка – гэта танцы. Самыя вядомыя танцы для медытацыі – гэта танцы дэрвішаў, пра якія я казала раней. Яны спрыяюць таму, што можна ўвайсці ў транс. І гэта добра для калектыўнай і парнай медытацыі. Адны з такіх танцаў, які спрыяе, гэта карагод. Асабліва можна яго выкарыстоўваць, калі людзі, якія падбіраюцца прыкладна аднаго і таго ж энергетычнага ўзроўня. Таксама гэта можа прывесці і ў парнай медытацыі. Спрацоўваюць вельмі часта, калі ідзе адпаведная музыка з пэўным рытмам і спрыяе ўваходу ў медытатыўны стан. Асабліва эфектыўны танцы для медытацыі гэта на такія святы, як купалле. Ну і ў гэтым кантэксце варта звярнуць увагу на яшчэ адну методыку, яшчэ адну тэхніку, гэта народная музыка. Вядома, што народная музыка, яна вельмі набліжана да прыродных рытмаў, і яна спрыяе рознаму стану і ўваходу ў розныя станы. Яна мае тэрапеўтычныя ўласцівасці, можа выкарыстоўвацца для розных мэтаў у залежнасці ад настрою. І такім чынам яна спрыяе ўваходжанню ў транс. Варта адзначыць, што беларуская культура мае вельмі шмат гуртоў, якія звяртаюцца да народнай музыкі. І яны выкарыстоўваюць розную рытміку і розныя тэксты. І таму для выбару можна звярнуцца да творчасці вельмі розных гуртоў, пачынаючы ад песняроў, заканчваючы сучаснымі гуртамі. Гэта тут уже каму што больш спрыяе. І можна выкарыстаць як для ўваходжання ў медытатыўны стан, так і для тэрапіі, так і для танцаў. Таму, шаноўнае гаспадарства, звяртайцеся да нашай беларускай культуры, да нашых скарбаў і развівайце сябе.